колени, Бога спохваляймо, у кожним серцем кнені, хвала, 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 у кожним серцем кнені, хвала, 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 спявай земля і небо, Господу хасана, утоєному хлібі, хвала, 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 утоєному хлібі, хвала, хвала, хвала. О, полторай народе, вечери и рано, на усходе и заходе, хвала, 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 на усходе и заходе, хвала, хвала, хвала. Першие пятницы месяца присвячены Найсвятейшему Серцу Єзуса. Сёння мы асаблівым чынам хочам праславіць і ушанаваць Найсвятейшае Сэрца Єзуса, выказаць сваю любоў і падзяку за ўсе ласкі, якія мы атрымалі і атрымаем. Езу, адаруючы Цябе, мы хочам праслаўляць і суцешыць Тваё Найсвятейшае Сэрца дзеля хвалы Тваёй боскай велічы. Мы прагнем скрушаным сэрцам, поўным любові перапрасіць за нашыя грахі, а таксама за кожнае учыненае зло на зямлі, за занядбанне добра, адсутнасць любові, за парушэнне Тваіх запаведзяў. Мы ведаем, што самі не здольныя гэта зрабіць, таму, усведамляючы нашу слабасць і бездапаможнасць, пакорна просім Цябе, Найсвятейшая Панна Марыя, Маці уміласціўлення, просім усіх святых, а таксама нашых заступнікаў і анёлаў-ахоўнікаў, каб былі з намі падчас гэтай адарацыі і падтрымлівалі нас сваім заступніцтвам. Пане Езу, перадусім просім Цябе, спашлі Духа Святога, каб мы ў праўдзе і з пакораю маглі разважаць над Тваёй любоўю да нас, каб мы маглі выказаць нашу любоў да Цябе, Пане, каб усім нашым сэрцам маглі перапрасіць Цябе за свае грахі, за грахі нашых блізкіх і ўсіх людзей. Дух Святы, сыдзі і распалі нашыя сэрцы, каб малітва ішла з іх глыбіні і была прыемнай Найсвятейшаму Сэрцу Езуса Христа. Прыйдзі, Дух Святы. Прийди, Дух Святий. Божа, ужо прарок Ісая прызнаваў і называў Цябе Бог таямнічы, Езу Хрыста, і мы, кленчачы перад Табою, вызнаем, што Ты Бог жывы, хоць скрыты ў подстаці хлеба. Калі Ты жыў на зямлі, Тваё боства было укрыта пад вопраткаю чалавечнасці. У таямніцы ж алтара Ты схаваў сваю чалавечнасць у сакраментальных постацях, застаючыся, каб ратаваць нас. А людзі замест удзячнасці зневажалі і абражалі Цябе. Колькі ж за гэты час было знішчана і апаганена святыняў, разбурана алтароў, закатаваных святароў і вернікаў, колькі
разоў быў зняважаны найсвяцейшы сакрамент, а колькі было святатацкіх святых імшаў і нягодна прынятых святых камуній, колькі разоў мы і іншыя людзі не захоўвалі Божых запаведзяў, гэтыя грахі і злачынствы, на жаль, не спыніліся і цяпер. Пане Езу, за ўсе знявагі і абразы, нанесеныя Твайму сэрцу, неабходна перапрасіць Цябе ў набажэнствах у міласціўлення. Таму сёння мы сабраліся перад Табою і хочам перапрасіць і праславіць Цябе з любоўю, якая прагне уміласцівіць Тваё найсвяцейшае сэрца. Хочам разважаць над запаведзямі, атрыманымі ад Бога, каб убачыць наше жыццё ў праўдзе, каб перапрасіць за свае грахі, за грахі нашых блізкіх і ўсіх людзей. Прагнем уміласцівіць Тваё найсвяцейшае сэрца за крыўды, якія яно спазнае за нашых грахоў, за грахоў усіх тых, хто зневажае і раніць Тваё боскае сэрца, поўнае дабрыні і любові. Пане Езу Хрысте, мы, хто сабраліся ў гэтай святыні, хочам пакланіцца Твайму найсвяцейшаму сэрцу, поўнаму бязвежнай любові, усведамляючы сваю няўдзячнасць і зневажанне Тваёй любові, хочам перапрасіць Цябе за нашыя грахі, за грэх бязвер'я, за знішчэнне веры ў сэрцах дзяцей і моладзі, за пагарджанне Тваімі запаведзямі ў нашым асабістым грамадскім жыцці, за тое, што хоць і з'яднаныя мы з Табою праз святы хрост, але не імкнуліся, каб усё больш пазнаць і палюбіць Цябе. Даруй, Пане, даруй народу Твайму, бо навекі. За знявагу святаў, за неабавязковую працу ў нядзелі святочныя дні, а таксама за марнаванне часу коштам святой імшы і нягоднае прыманне святой камуніі, за абыякавасць у адносінах да Цябе, Езу, прысутным у найсвяцейшым сакраменце. Пане, даруй народу Твайму, за разбіццё сужэнцаў і парушэнне сужэнскай вернасці, за забойства ненароджаных дзяцей, за грахі п'янства і амаральнасці, за кожны дрэнны прыклад, які мы далі нашым дзецям і бліжнім. За марнаванне часу, несумленнасць у працы, за ўсялякую недобразычлівасць і абыякавасць да патрэбаў людзей, за ўсё, што супярэчыць Тваёй запаведзі любові. За недахоп мужнасці ў вызнаванні Цябе і адказнасці за Твой касцёл, за тое, што ставілі зямныя каштоўнасці вышэй за Цябе, за абыякавасць бацькоў і дарослых да хрысціянскага выхавання дзяцей і моладзі, за тое, што не хапае нам адвагі сведчыць аб Табе заўсёды і ўсюды. Пане, пачуй малітвы нашыя. Молімся, сэрца Езуса, найдастойнейшай любові, у знак нашай удзячнасці і дзеля направы крыўды, нанесенай Табе праз нашыя правіны, аддаём Табе нашыя сэрцы, абяцаем з ласкі Тваёй больш ніколі не абражаць Цябе, просім, умацуй нас у гэтым пастанаўленні. Акт умилостивления Найсвятейшего Сердца Иисуса. Наимилейший Езу, так часто за Твою любовь люди платят Тебе забыттем, занядбаннем, погардою и неудячностью. Вось мы на коленях стоим перед Тобою, как перепросить Тебе за грешную обыяковость и зневаги, якими ображают Твое любящее сердце. Мы сами часом так само поводим себя гэтак же нягодно, тому отчуваючи глибокое раскаяние,
передусім просім об Твоей милосердности до нас. Мы перапрашаем за грахи, учиненные не толькі нами, але і тымі людзьмі, якія блукаюць далёка ад шляху збаўлення, за тых, хто, застаючыся упартымі бязбожнікамі, не хоча ісці за Табою, пастырам і правадыром, а таксама за тых, хто парушыў абяцанні святого Хросту і адкінуў салодкае ярмо Твайго закону. Мы хочам перапрасіць за ўсе грахі, асабліва за публічныя грахі тых людзей, што імкнуцца выкараніць Божы закон і зневажаюць годнасць чалавека, за блюзнерствы, якімі зневажаюць Цябе і Тваіх святых, за тых, хто пагражае святымі днямі, занядбоввае сакраманты Божай любові, зняволены п'янствам, іншымі залежнасцямі, амаральнасцю і распустай, каб перапрасіць за крыўду, нанесеную Табе нашай пагардай, ахвяруем Табе ў міласцівленне, якое Ты сам калісьці ахвяраваў Айцу на крыжы і якое штодня здзяйсняеш на алтарах. Мы яднаем яго з уміласцівленнем, якое прыносіць Табе Найсвяцейшая Дзева Маці, усе святыя і пабожныя вернікі. Усім сэрцам абяцаем, наколькі нам хопіць сілы, з дапамогою Тваёй ласкі перапрашаць за грахі, учыненыя намі і нашымі бліжнімі. Абяцаем захоўваць моцную веру, чыстыя звычаі, дасканала выконваць евангельскія запаведзі, асабліва запаведь любові. Абяцаем таксама, наколькі гэта ў нашых сілах, не дапусціць новых знявагаў і пастарацца як мага больш людзей схіліць да наследавання Цябе. Праз свой вялікі дар вытрываласці захавай у нашых сэрцах вернасць нашым абавязкам і служэнню Табе, каб усе мы урэшце дайшлі да той айчыны, дзе Ты з Айцом і Духам Святым жывеш і валадарыш навекі вечныя. Амінь. Памолімся, святы ружанец, таямніцы балесныя, у інтэнцыі святого Айца на май месяц, каб усе мелі доступ да ежы. Молімся, каб усе ад буйных вытворцаў да дробных спажыўцоў пазбягалі марнавання ежы і імкнуліся забяспечваць доступ кожнага да якасных прадуктаў харчавання. Памолімся таксама за дзетак, якія ў сваім жыцці першы раз будуць прынимаць святую камунію, каб яны ў сваім жыцці не згубілі тых сцяжынак, якія вядуць да святыні. Веру в Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понскім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру в Духа Святого, святый Костел Католицкий, едность святых, отпущение грехов, воскрешение Тело, жыццё вечнае. Аминь. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, прийди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что тёмного, дай нам насущный, и отпусти нам праведны наши, яки мы допускаем виноватым нашим, и Не уводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Аминь. Об умацовании нашей веры, надеи и любови. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных,
Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. У Мария без граху першородного зачатая. О мой Єзу, пробач нам грехи наши, заховай нас от огню пекельного, проведи все души на небо, и допоможи особливо тим, кому наибольш потребна Твоя милосердность. Таємниця першая болесная молитва Иисуса в саде Оливном. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, Теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Як была справедлива, теперь и завсегда, и на веки вечные. Аминь. О Мария без граху першородного зачатая. Молися за нас, хто в Тебе порятунку шукає. О мой Єзу, Пробач нам грехи наші, заховай нас от огню пекельного, проведи всі душі на небо і допоможи особливо тим, кому найбільш потрібна Твоя милосердність.
Таємничка другая, бичевание Иисуса Христа. Отче наш, который есть у небе, светися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Як была спрадвеку, теперь и завсюди, и на веки вечные. Аминь. О Марія, без граху першородного зачатая, Молись за нас, кто в Тебе порятунку шукає. о мой Єзу, пробач нам грехи наші, заховай нас от огню пекельного, проведи всі душі на небо і допоможи особливо тим, кому найбільш потрібна Твоя милосердність. Таємниця болесная третья. Укоронование Иисуса тернем. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, как и мы отпускаем виноватым
Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти поміж жанчинами, і благословлений плод улоння Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти поміж жанчинами, і благословлений плод улоння Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти поміж жанчинами, і благословлений плод улоння Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти поміж жанчинами, і благословлений плод улоння Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти поміж жанчинами, і благословлений плод улоння Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти поміж жанчинами, і благословлений плод улоння Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти поміж жанчинами, і благословлений плод улоння Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти поміж жанчинами, і благословлений плод улоння Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти поміж жанчинами, і благословлений плод улоння Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти поміж жанчинами, і благословлений плод улоння Твоего, Єсус. Хвала Отцу і Сину і Духу Святому, як була спрадвеку, тепер і заусюди, і на веки вечные. Аминь. О Марія, без граху першородного зачатая, молися за нас, хто у Тебе порятунку шукає. О мой Єзу, пробач нам грехи наші, заховай нас от огню пекельного, проведи все души на небо І допоможи особливо тим, кому найбільш потрібна Твоя милость. Таємниця болесна 4. Пан Єсус несе криш на гору Кальварийскую. Отче наш, который есть у небе, святися ім'я Твое, прийди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так і на землі. Хліба нашого щоденного дай нам сьогодні, і відпусти нам провини наші, які ми відпускаємо винуватим нашим, і не уводь нас у спокусу, але збав нас від злого. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословленный плод улоння Твоего, Єсус. Молися за нас, тепер і у хвилину. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты між жінками, і благословленный плод улоння Твоего, Єсус. Святая Марія, Мати Божия,
за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Як была справедлив, теперь и завжди, и навеки вечные. Аминь. О Мария, без граху першородного зачатая, Молись за нас, кто у Тебе поратункая, о мой Єзу, пробачь нам грехи наши, заховай нас от огню пекельного, проведи все души до неба, и да поможи особливо тим, кому найбільш потрібна Твоя милосердність. Таємниця пятая болесная, укрыжевание и смерть Пана Иисуса. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус.
Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословленний плод у лоні Твоєго, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословленний плод у лоні Твоєго, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословленний плод у лоні Твоєго, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословленний плод у лоні Твоєго, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословленний плод у лоні Твоєго, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословленний плод у лоні Твоєго, Єсус. Хвала Отцу і Сину, і Духу Святому. О Марія, без граху першородного зачатая. Пробач нам грехи наши, заховай нас от огню пекельного, проведи все души на небо и допоможи особливо тим, кому найбільш потрібна Твоя милосердність. Літання до найсвятейшого серця Єзуса, Кір'є елейсон. Христе, почуй нас. Ойче з неба Боже, Сыне Откупитель свету Божа, Духу Святый Божа, Святая Тройца Одины Божа, Серце Єзуса, Сина Отца Спрадвечного, Серце Єзуса во влодні Девы Маті Духом Святым створенное, Серце Єзуса со Словом Божим істотно з'єднане, Серце Єзуса безмежной величи, Серце Єзуса святыня Бога, Серце Єзуса щаліба найвищейшого, Серце Єзуса домі Божий брама неба, Серце Єзуса пламенеючее вогнище милости, Серце Єзуса справедливости и любови скарбница, Серце Єзуса добрыни и любови полное, Серце Єзуса всех снотов глубиня бездонная, Серце Єзуса всякой хвалы наидостойнейшее, Серце Єзуса владар изъеднания всех серцев, Серце Єзуса, в якимуся скарби мудрости и умелости, Серце Єзуса, в якимуся полнота божства, Серце Єзуса вподобання Отця Небесного, Серце Єзуса, з повноти якого ми всі отримали, Серце Єзуса, прага від вічних вишинів, Серце Єзуса, терпливої і великої милосердності, Серце Єзуса, щодре для всіх, хто до Тебе звертається, Серце Єзуса, криниця життя і святості, Серце Єзуса, милостивлення за грехи наші, Серце Єзуса, наповнене зневагами, Серце Єзуса, злочинствами нашими змучене, Серце Єзуса, послухмяне аж до смерти, Серце Єзуса, дідой пробитое,
Серце Єзуса криниця всілякого сутяшення. Змилуйся над нами. Серце Єзуса життєю воскрешення наше. Змилуйся над нами. Серце Єзуса супокої і поєднання наше. Змилуйся над нами. Серце Єзуса живая ахвяра за грехи наші. Змилуйся над нами. Серце Єзуса збавлення тих, хто на Тебе сподяється. Змилуйся над нами. Серце Єзуса надія тих, хто в Тобі помирає. Змилуйся над нами. Серце Єзуса радості всіх святих. Змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, даруй нам, Пані. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, вислухай нас, Пані. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Єзу тихий и покорный сердцем, учини сердце наше до Твоего подобными. Молимся, всемогутный вечный Боже, глянь на серце наймилейшего Сына Своего, на хвалу и ахвяру, якую Он складає Тебе за нас грешних. Змилуйся над тими, хто просить Твоєї милосердності, і даруй їм у ім'я Сина Свого Єзуса Христа, який з Тобою живе і володарить на віки вічні. Аминь. Присвячення роду людського найсвятейшому серцю Єзуса. О Єзу наймилейший, откупитель роду людського, глянь на тих, хто покорно схиляється до подножжя Твоєго алтара. Власність і Тобі належать хочем. Сьогодні кожен з нас щиро віддається найсвятейшому серцю Твоєму, как еще боль з'єднатися з Тобою. Многие зусім не ведают Тебе, многие отвернулись от Тебе, погоржаючи заповедями Твоими. Змилуйся над одними и другими, о Єзу найласкавейший, и притули всіх до святого серця Своего. Володаром будь нам, о Єзу, не тільки верникам, які ніколи не отступилися от Тебе, але й синам марнотравним, які Тебе покинули. Да поможи, каб як найхудшей вернулися яны в батьковський дом і не згинули од нестачі і голоду. Будь володаром для тих, хто помилково ці праздня згоду одлучився від Тебе. Приведи їх до пристанку правди і одинства віри, каб хутко настала одна учарня і один пастир, а дари костел Твой безпечною свободою. Дай всім народам супокой і згоду. Учини, каб на всій землі, от краю до краю, один узносився голос. Хвала Божому серцю, праз якое прийшло для нас збавлення. Йому хвала і пошана навеки. Аминь. Антифона. У Твоєму серці шукаємо ми порятунку, Єзу Божий збавця. Не гляди на грехи наші, Пані святи, але від усіляких злих пригодов вибавляй нас завсюди. Боже ласкавий і літостивий, о Єзу, о добрий Єзу, милосердний наш збавця, Божий посредник, один и наш оборонца. У Твоєму серці май ласку обмить нас, до Твоего серця май ласку притулить нас. У Твоєму серці май ласку заховать нас навеки. Милосердний наш збавця, Божий посредник, у Тобі одиним наш порятунок. Каб отримати відпуск, помолимося в інтенціях Святого Отця. Віру в Бога Отця Всемогутного, Створителя неба і землі, і в Єзуса Христа, Сина Його одиного, Пана нашого, який був зачатий від Духа Святого, народився з Діви Марії, замучений при Понськім Пілаті, укрижований, помер і був похований, зійшов до отхлані, на третій день воскрес з померлих, узійшов на небо, сидить праворуч Бога Отця Всемогутного, оттуль прийде судить живих і померлих. Веру в Духа Святого, святий Костел католицький, єдність святих, отпущення грехов, воскрешення тела, життя вічне. Аминь. Отче наш, который есть в небе, святися ім'я Твое, прийди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так і на землі. Хлеба нашего штоденного Дай нам сьогодні, і отпусти нам провини наші, які ми відпускаємо винуватим нашим,
и не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Аминь. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Смилуйся над нами.
за нас, люстра справедливости, молися за нас, столица мудрости, молися за нас, причина нашей радости, молися за нас, святыня духовая, молися за нас, святыня хвалебная, молися за нас, святыня славная побожности, молися за нас, рожа мистичная, молися за нас, вежа Давидова, молися за нас, вежа с кости слоновой,
за нас, святая Богородица. Каб сталися ми годними обетзанням Христовым. Молимся, просим Тебе, Пане Боже, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться тревалым здоровьем души и тела, и прославное заступництво Найсвятейшей завсёды Панны Марии, май ласку вызволить нас от теперешнего смутку и одарить вечной радостью праз Христа Пана нашего. Твоей обороне отдаемся, святая Богородица. У наших потребах не погорчай молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас завсёды, Анна хвалебная и благословленная. О Пани, о Пани, о Пани наша, опекунка наша, утешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас дорожай, Сыну Своему нас отдавай. О Пани, о Пани, о Пани наша, опекунка наша, утешальница наша, Ты заступница наша. Разом усе памятай о Найсвятейшая Панна Мария, что николи не здаралася, каб покинула того, кто до Тебе утякае, Тебе на допомогу клича, Твоей опеки просить, этим довером натхненный, да Тебе, о Панна над паннами, и Мати наша имкнуся, да Тебе приходжу, перед Тобою грешный плачучи стою. О Мати Слова, не погорджай словами моими, але почуй их ласкаво и выслухай. Амин. Таємницю сакрамента восхваляймо щирості, тратить моц старое право, Божо новый заповедь, что
помолимся. Боже, Ты в Наисвятейшем сакраменте покинул нам успомин своей муки, просим Тебе, да поможи нам так ушановать святые таємниці Твоего тела и крови, щоб ми завсёды отчували у себе лен Твоего откупления, який живешь и владаришь на веки вечные. Хай буде Бог прославлений, хай славиться ім'я Його святое, хай буде прославлений Єсус Христос, справедний Бог і чоловік справедний, хай буде узвеличено ім'я Христово, хай буде прославлено найсвятейшее серце Єсуса, хай буде прославлена найдорожейшая кров Єсуса, хай буде узвеличений Єсус Христос у найсвятейшем сакраменте, хай буде прославлений Дух Святий Судяшитель, хай буде ушанована найсвятейшая Панна Мария, хай буде ушанована я есть святое и беззаконное зачатие, хай буде ушанована полное хвалы я Его взятие, хай буде ушанована ім'я Марії Панни і Маті, хай буде ушанований святий Юзеф, є пречистий обранник, хай славиться Бог у своїх аньолах і усіх святих. Амин.
посылаешь всем даров, но маешь силу отца, просына обязан и нам. Ты множество мова заговорил, своёю ласкай освяти сердце и розум нашия, и сердце нам оздорови, и наши смотри узмацняй. Ты злого духа отгони, и с упокоем одари, завсёды за собой вязи, и прощение грешным дай. Дай простябе айца спознать, дай шлях до сына покажи. Ты дух любови их двоих, верим Тебе во все часы. Богу Зайцу хвала завжди, і Сину воскресому, Сотяжителю Тебе хвала на вечные веки. Во ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогие браты и сестры, сегодня Святый Костел Католицкий отзначає вспомин святого Юзефа, рамесника. Так само інтенція цієї святої мши молимося за ружу святого Юзефа, які сьогодні зібралися, щоб поновить, узнавить свои обещания. Это молодая ружа такая, они уже стараются так жить с Богом, стараются жить близко к своего заступника. Юзефа, дякую вам щиро за ось ахвяровані, за сродки, які були ахвяровані на цей образ святого Юзефа. Він так пригожа, так вельми упригожує наш костел. Это, знаете, так, великая радость и великое сутешение. Я там у своем куточку завсёды гляджу на его, там на святого Юзефа, и коли бывает часами солнце так отсюда заходит, и вельми пригожа падає. Это вельми пригожа, брат. Дякую вам, нехай Боженька вас благословляє за это. И помните, своим детям, внукам говорите, что вот тут это образ такий особливий, это важно. На початку этой святої мши перепросим Бога за наши грехи, щоб ми могли щирим серцем могли зложить эту найсвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу всемогутному. Браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, Словом, учинком и занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх аньолов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, и, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, смилуйся над нами.
Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Молимся. Боже, Створитель сусвету, Ты зробив працу земним призначенням чоловіка. Учини, каб ми по прикладу святого Юзефа і під його опекой сумленно виконували дорученные нам обов'язки и отримали обіцяную Тобою знагороду праз Пана нашого Єсуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Сідайте, коли ласка. Читання книги Буття. «І сказав Бог, учинім чоловіка поводле нашого образу і нашого подобенства. Нехай панує над рибами морськими, над птаством небесним, над живелами, над усею землею і над усяляким повзуном, що повзає по землі. І створив Бог чоловіка поводле свого образу, поводле Божого образу створив його. Створив мужчину і жінчину, і благословив їх Бог, і сказав їм: плодітеся і розмножайтеся, наповняйте землю і володайте ею. Пануйте над рибами морськими, над птаством небесним і над усіми живими істотами, які рухаються по землі. І сказав Бог: вось я даю вам усялякую траву, що розсяває насіння по всій землі, і всялякое древо, плод якого розсяває насіння, каб яны былі вам на спожиток. А всім живим істотам на землі і всялякому небесному птаству, і всьому, що повзає по землі і має в собі дихання життя, я даю на спожиток усялякую зеленину. І так сталося. І вбачив Бог усьо, що Ён створив, і було яно вельми добрим. І був вечір, і була раніця, день 6. Так были завершены небеса и земля, и все ихнее войско. И скончив Бог у сьомий день працу свою, якую зробив, і на сьомий день отпочив от усей праці своєї, якую зробив. І благословив Бог сьомий день, і освятив його, бо в той день отпочив Бог от усей своєї праці, якую робив під час створення. Гэта Слово Божие. Дякуєм Пану Богу. Умацуй справу рук наших, Пане, умацуй справу рук наших, Пане, перш чим народилися гори, перш чим Ти створив землю і сусвет, спрадвеку і навеки, Ты есть Бога. Умацуй справу рук наших, Пане, Ты вертаешь человека в пыл и кажешь: вертайтеся, сыны Адама, бо 1000 годов перед очима Твоими, як день учорашній, який минув, або як одна ночная варта. Умацуй справу рук наших, Пане,
Учи нас так лічыць дні нашыя, каб мы здабылі мудрае сэрца. Верніся, Пане, колькі ж яшчэ, пашкадуй слугаў сваіх. Умацуй справу рук наших, Пане, напоўні раніцаю нас сваёй милосердностью, и мы будем тешиться и веселиться во все дни нашие. Няхай Твоим слугам объявится справа Твоя, и Твоя величь ихним сынам. Умацуй справу рук наших, Пане. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Няхай будзе благословлены во ўсе дні Бог, які нашыя цяжары носіць, ён нашае збаўленне. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з духом Твоїм. Читание Святого Евангелия поводле Матвея. Хвала Тобі, Пане. У той час Ісус прийшов на свою батьківщину і вчив їх у синагозі їхній, так, що яны здзіўляліся і казалі: «Адкуль у яго гэтая мудрасць і моц? Ці не сын ён цесляра? Ці не ягоную маці завуць Марыя, а братоў ягоных Якуб і Юзаф, Сымон і Юда? І сёстры яго ці не ўсе сярод нас? Адкуль жа ў яго ўсё гэта?» І сумняваліся ў ім. А Езус сказаў ім: «Не бывае прарока без пашаны, хіба толькі на бацькаўшчыне сваёй і ў доме сваім». І не учыніў там шмат цудаў з-за нявер'я іхняга. Это слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Сядьте, калі ласка, дарагія браты і сёстры. Як я ўжо ўзгадаў, што сёння такі дзень асаблівы, асабліва радасны не таму, што мы ўспамінаем сёння таксама святога Юзафа, але таксама сёння распачынаецца месяц май, месяц асаблівага набажэнства да Найсвяцейшай Панны Марыі. І заўсёды так хочацца, так сёння зрана так натхнення маю і спяваю, хаджу пад нос сабе песню, правда, на польскай мове «Хвальце лонкі умаёне». Учора чытаў, пан Бог даў магчымасць пачытаць троху пра, нават сёння з раніцы чытаў пра аўтара гэтай песні. Таксама было вельмі цікава. Аўтарам гэтай песні быў святар, езуіт. Езуіт, троху забыў яго фамілію, але цікавая гісторыя гэтага чалавека. Гэтая песня была напісана ў 17 стагоддзі. Чалавек, які, дарэчы, памёр, маючы 45 гадоў толькі, але жыццё яго было даволі на пачатку па-рознаму. Гэты чалавек жаніўся, нараджаліся дзеці, але ўсе яны, нават не дажыўшы 2 год, паміралі.
пазней памерла жонка, і ён вырашыў паступіць у ордэн святога Ігнацыя Лайолы, езуітаў. Ён паступіў у гэты ордэн і аддана служыў Пана Богу, але меў здольнасці паэтыцкія і склаў менавіта гэту песню «Хвальце лонкі ў маёне». Я не ведаю, не помню, як па-беларуску, але яна мне больш па-польску заўсёды гучыць, бо з дзяцінства, з юнасці сваёй, можам так сказаць, бо больш хадзіў да касцёла дзесьці з 16 гадоў, і пагэтаму гэта песня так троху. Але і раней, і заўсёды, калі да капліцы хадзілі, бо да капліцы часта яшчэ як маленькі быў, то хадзіў вельмі часта, і часамі падростак, то заўсёды там ж у нас капліца была у 100 метрах ад хаты, чуваць было, як спявалі. Жанчыны сабіраліся на маёва набажэнства ў капліцы, на могілках, і заўсёды спявалі. То есть без гэтай песні ні адно маёва набажэнства не абыходзілася. Поэтому так выдавала там слоў, сэнса слоў добра не знаў, але ведаў гэтыя песні, ведаў мелодыю, чуў мелодыю. Гэта мелодыя была вядомая з дзяцінства. Поэтому так, можа зараз адно шкада, што ў нас можа трохи часцей трэба будзе спяваць, так не саромейцеся і па-польску заспяваць, калі хто ведае па-беларуску, і ёсць яна тлумачаная на беларускую мову, таксама можна заспяваць. Гэта вельмі прыгожая песня. Вельмі прыгожая песня, пагэтаму май месяц заўсёды дае натхненне такое. Глядзіш, тюльпаны, хоць усё лета яны пазнавата зацвілі, але зацвілі нарэшце. І это такое натхненне маёвае заўсёды перадаецца ад прыроды, але гэта заўсёды праслаўленне Найсвяцейшай Панны Марыі. Амаль што таксама узгадваю, што тычыцца гэта, амаль што ў кожным доме у нас таксама дома быў абраз, мы называлі «Матка Божа маёва». Быў такі абраз прыгожы, я не ведаю, чаму называлі так, але гаварылі «Матка Божа маёва». Быў такі абразік. Ён, праўда, у нас не было там намалявана, але была такая фотаграфія, перафатаграфіраваны, чорна-белы. Ён дзесьці там яшчэ ёсць гэты абраз. І пагэтаму заўсёды такая памяць, што, кажуць, у дзяцінстве засталося ў вачах, то да смерці будзе ў вачах. Гэта 100%, нават які памяць адшыбае часамі ў людзей, то тое, што ў дзяцінстве было, помніць дасканала. Гэта такая, так часамі як наведваю хворых, і ўжо без памяці ляжаць людзі, і пытаюся, ці вераць у Бога, яны ўжо не соображаюць, ці вераць, ці не вераць. Але калі пачынаю маліцца «Ойче наш, здравась Марія» па-польску, яны моляцца. Значыць, як доказ, што яны вераць у Бога, бо гэтая малітва застаецца назаўсёды. Нават, гавару, чалавек памяць адшыбе, але малітва застаецца назаўсёды. Нездарма кажуць, знаць, якой Ойче наш. То есть настолькі трэба вывучыць добра, знаць, якой Ойче наш. І гэта вельмі добра, і гэта назаўсёды. Дык вось, бачым сёння Езуса, дзе гавораць, мова ёсць у Евангеліі ад святога Мацвея. Кім жа быў Езус? Бо Езус прыйшоў да сваіх, свае яго не вельмі любяць прынимаць, па-рознаму да яго адносіліся, хто ён такі, што тут нас вучыць. А ці не ведаем мы яго сям'ю, напэўна, не ўнікалі, як кажуць, людзі ніколі не ўнікаюць у другога чалавека, на больш часамі бачаць звонку, які гэты чалавек, а што ўнутры гэтага чалавека не заўсёды так. Чаму, як, што, дзе, калі, бо заўсёды лепей судзіць чалавека знешне. Таксама, з гэты камп'ютар, інтэрнэт, яго. Але прымеры цікавыя ёсць. Бачыў такі прыклад. Відаць, што стары прыклад, дзе-то яшчэ з савецкіх часоў, паказваюць фатаграфію аднаго чалавека, групе студэнтаў, псіхолагаў, да? І гаворыць, это злы чалавек, бандит і так далее і таму падобнае. Не то, што осудзіце, дайце характарыстыку
этому человеку с фотографии и начинаются. Какой у него взгляд, не такой, как треба. Видно, что он там чуть ли не забил 100 человек. Там. И начинается такая, вот там бандит. В другой группе студентов показывают ту же самую фотографию и говорят, это великий ученый, дайте характеристику этому человеку по фотографии. И начинается, какой взгляд умный, какой этот самый разумный, то есть какой вот это весь такой. Весь такой, весь такой, весь такой. То есть все от того, вот як характеристику на початку дали словом одной той же самой фотографии, тут и тут, оказывалось, что это там сапраўды был некий академик, ці сапраўды хтосьці такі был нормальный человек. Але як осуджение бывае у человека от того, кто некий нечто сказал. Вот. Ага. Так само тут про Иисуса. А вот это там, как его батька был рабин, или кто-то сказали, а святый Юзеф то рабби, понимаете? А это ж сын тоже раббіга. Поэтому тут это таки вось поважанный, а може его батька, как святый Юзеф был фарисей, чи книжник, чи еще что-то. По-другому бы судили пана Иисуса, что тычет семьи. О том, что святый Юзеф, тесляр, то есть тесляр, столяр, да, понимаете, столяр. Столяр, звичайний столяр, и он там дошками займается, только вось, столы, стулья робить, что там, ну, простую працу такую виконує, уміє, має такі здольності і так далі. Але, ну, що ж його там, така спеціальність, не особа, ну, а каб хто був, то одразу би повишалося. Але, бачимо, пан Єсус вельми цікаво. І вони не можуть розуміти, откуль його вся ця мудрость. А чому він стільки много ведає, чому він так говорить, а ще часами чули про неякі цуди, як так магчыма, калі ён тут не такі вучоны, не з такой сям'і вучонай, як бы нам хацелася на гэта бачыць. Простота. Так, простота, можем сказать, у паходжання. А пан Бог, ну, мог бы народиться Иисус и в семье императора, але совсем было бы другое. Мог бы народиться Иисус у семьи, не знаю, еще кого-то, совсем бы по-другое. Але мы заўсёды павінны глядзець на кожнага чалавека не так, як нам скажуць, але так, як мы бачым. Калі хочам нешта падумаць, але так, як мы бачым. Гэта вельмі важна. Тут это вельмі такое добрае. Бачым, не бывае прарока без пашаны, хіба толькі на бацькаўшчыне сваёй і ў доме сваю. Яшчэ і не ўчыніў там шмат цудаў за нявер'е іхніх. Бачым, і вось гэта ўсё дало такое нявер'е да гэтага чалавека. Паважаныя, мы абвяшчаем Езуса Христа. Мы чытаем Святое Пісанне. Гэта самае найважнейшае. Як па-рознаму людзі судзяць, але калі мы гаворым пра Езуса Христа, гэта найважнейшае. Поэтому я жадаю вашай ружы, святого Юзефа, што б ні было ў жыцці, але на першае месца паставіць вобраз Езуса Христа і сваім блізкім, і сваім дзецям, і внукам сваім не баяцца яго прапаведаваць. Бо не заўсёды бывае у нас нейкія здольнасці есть паказаць сябе, стоячы з таго чи з другога боку. Это вельмі важна. Але часамі расказаць пра Езуса Христа, расказаць. Нават не заўсёды мы здольныя паказаць у сабе Езуса Христа. Але расказаць пра Езуса Христа – это заўсёды Божая ласка. І знайсці сілу, смеласць расказаць Езуса Христа – это великая Божая ласка і вялікі цуд для кожнага з нас. Поэтому не баімся, хто б нас не слухаў, нашыя сябры, можа, яны штосьці ведаюць пра нас і дрэннае,
І такое, і сякое, по-рознаму бывае, бо в асноўном, як ведаюць чалавека з дзяцінства, будуць ведаць штосьці дрэннае, кажуць, і заўсёды, знаете, скажу вам, цяжка было расказваць пра Езуса Хрыста калісьці мне ў вёсцы сваёй, там ёсць капліца, цяжка было расказваць пра Езуса Хрыста, думаю, асабліва раней, калі толькі стаў ксяндзом, пазней ужо лягчэй стала. Гэтыя пазнейшыя мала мяне зналі, але калі расказваў пра Езуса Хрыста яшчэ там 93-4 годзе на пачатку святарства, я заўсёды думаў, а я ж там часамі ў сад лазіў з сябрамі сваімі, яны, напэўна, помняць яшчэ пра гэта. Не один раз говорили про это, поэтому, да, есть такая тяжкость. Но зараз устанем, будем обновлять обещания и просить Бога благословения для нас. Дзеля хвалы и прославления Найсвятейшей Панны Марии и на успомин таямниц життя, смерти и воскресения Пана нашего Иисуса Христа, я благословляю ваши оружанцы у имя Отца и Сына и Духа Святого. Амен.
Святий Юзеф з'являється празаступництва святого Юзефа, рамесника, який ахвярно служив Христу і його маці, даручим Богу наші молитви. Молимся за святый костел, каб во всіх подіях ён умел розпознавати Божию волю. Тебе просим. Молимся за святого Отца, каб Бог одарив його новими силами у служенні костелу і усьому чоловецтву. Тебе просим. Молимся за батьков і вихователів, каб яны виховували дітей і молодь у духу сапраўднай любові. Тебе просим. Молимся за всіх канаючих, каб яны сустрэліся з Божай милосерднасцю. Тебе просим. Молимся за ружанцовое коло святого Юзефа. Нехай святий Юзеф опікується їх сім'ями. Нехай святий Юзеф має їх своєю особливою опеці и благословить детям, внукам. Тебе просим. Молимся за нас тут собраних, каб мы у штоденном житті практиковали ахвярную любовь до ближних. Тебе просим. Про заступництво святого Юзефа молимся за всіх людей, несправедливо покривджених, несправедливо осуджених, тяжко невилічально хворих. Молимся так само і просим про його заступництво за всіх наших ахвярадавців. Тебе просим. Усемогутний вічний Боже, вислухай наші молитви і учини, каб під особливою опікою святого Юзефа своєю працею ми содейничали добробыту громадства а після смерті отримали обіцяну нагороду в небі. Через Христа, Пана нашого. Амінь. Сідайте. Jezus walca воскрес, Аллилуйя, мир и радость нам принес, Аллилуйя, Йону славе и красе, на землі спявайте всі, Аллилуйя, Божую явив любов, Аллилуйя, у найбольшим своем, Аллилуйя, смерти владу он скрышил, Аллилуйя, край небесный нам открыл, Аллилуйя. Молитесь, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог і Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому костюлу святому. Божа криниця всілякої милосердності, і взглянь ласкаво на дари, які ми Тобі приносимо у день успомину святого Юзефа. І праздення этой ахвяри спошли нам Твою допомогу і оборону праз Христа, Пана нашого. Пан з вами, І з Духом Твоїм угору серцем. узносим їх до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. І справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойче, всемагутны вечны Божа, і каб мы складалі Табе належную хвалу, благословляли Тебе і прославляли, адзначаючы ўспамін, аддаючы пашану святому Юзефу. Ты гэтага справядлівага чалавека даў Багародзіце Панне, як яе абранніка, і як вернага і мудрага слугу, зрабіў галавою святой сям'і.
каб ён атуліў бацькоўскаю апекаю зачатага ад Духа Святого Твайго адзінароднага Сына Езуса Хрыста, нашага Пана. Праз Яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Госанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит во имя Пана. Госанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыся у хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстания Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учинив нас годными стоять перед Тобою и служить Табе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой розсіяний по всім світі. Удосконали його у любові разом з папом нашим Львом XIV, біскупом нашим Юзефом і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, і про усіх, хто у Твоїй ласці одійшов з цього світу, і дозволим убачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб ми заслужили удел у житті вічним, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панною Марією, святим Юзефом і обранником, со святими апостолами і усіми святими, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з ними ми хвалили і прославляли Тебе, про Сина Твоего Єзуса Христа. Прас Христа с Христом и в Христе, Тебе, Боже Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала праз усе веки вечные. Аминь. Называемся детьми Божьими, изъявляемся, тому осмеливаемся оказать. Отче наш, который есть о небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, яко в небе так и на земле. Хлеба
Просим Тебе, Пане, збав нас от усякого злого. Дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усяляка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и престя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой, покидаю вам, супокой мой даю вам, просим, не зважай на грехи наши, или на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Амин. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами и с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою и с Духом Твоим. Это поєднання тіла і крові Пана нашого Ісуса Христа. Нехай допоможе нам, приймаючим Його досягнути життя вічного. Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, Баранко Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, Баранко Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоїм. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, каб Ти увійшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Все, що ви не робили, словом чи учинком, все робите в ім'я Пана Єсуса. Дякуючи про Його Отцу. Станьмо на колени, честь найвышейшу даємо люд верный, моцай ахвяры, звовчає крижовой, и он сам приходит.
Помолимся. Боже нашою, що ми з радостю прийняли небесний посіла, ученикам ми по прикладу святого Юзефа свідчили об любові, якою ти наповнив наше серце, і завсюди тішилися пленом соправдного і тривалого супокою. Праз Христа, Пана нашого. Святий Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, моцею Божою, скинь у пекло сатану і інших злих духов, які на згубу душав снують по світі. Амин. Пан з вами. і з Духом Нехай Твоїм. благословить вас Бог Усемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Амин. Ідіть у супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. Фабияне, наш чудотворца, стал вечный оборонца. Нам шлях спавления покажи, край наш от лиха бережи. Фабияне, наш чудотворца, стал печеный оборонца. Нам шлях спавления покажи, край наш от лиха бережи. Фабияне, наш чудотворца, стал печеный оборонца. Нам шлях спавления покажи, край наш от лиха бережи. Молися за нас.